Добры вечар, шаноўныя тэлегледачы. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Ну, вітаем усіх тэлегледачэй і вітаю цябе, Сяржук. Вітаю, Іван. Як і табе вядома, уже 20 красавіка 1986 года адбыўся прэм'ерны паказ лялечнага спектакля «Дзед і жораў». І менавіта з гэтага дня прынята лічыць народзіны беларускага тэатра «Лялька». Вось непасрэдна пра гэты тэатр і з нагоды гэтага цудоўнага свята у нас сёння будзе размова. Ну, я не памятаю, які спектаклі я бачыў з гэтага тэатра, але, ну, у дзяцінстве, думаю, у што дзяцінстве, амаль усе. Амаль усе, так. Але моя маці мне рассказывала, што ў мяне быў любімы акцёр. Ён сёння будзе і у ён нас. Сёння будзе ў нас у студыі, і што гэта быў, ну, нават гэта было нават маё любімае месца ў горадзе, потому что заўсёды я хацеў туды, я казаў: «Мама, у ляльку». Я могу сказаць, што я і сёння туды хаджу кожны дзень, не толькі Ну, гэта ў было ў дзяцінстве. маім дзяцінстве, ну, Добра. А мы вернемся, конечно, і да твайго любімага акцёра, бо І да майго пазнаёмімся. дзяцінства. І да дзяцінства. Але зараз афіша, што адбываецца ў нашым горадзе. Арт-пространство Толстого 7 приглашает на выставку фотографа и путешественника Михаила Титова «Средняя Азия». Автор представит историю своих путешествий по Казахстану и Кыргызстану в колоритных фотографиях и познакомит с культурой гостеприимных народов Средней Азии, равно как и с необычной, чарующей природой этого далекого края. Выставка открыта с 10:00. Витебский областной методический центр народного творчества представляет выставку «Смоленщина мастеровая». Умельцы из Витебской и Смоленской областей представят свои разнообразные работы на суд зрителя и обменяются опытом с другими мастерами изобразительного и декоративно-прикладного искусства. Начало в 9:00. В Витебском художественном музее проходит персональная выставка художника-авангардиста Владимира Акулова «Витражи времени». Экспозиция представляет собой подборку характерных работ автора за последние 20 лет. Главный принцип творчества Владимира Акулова – импровизация, основанная на интуитивном подчинении внутренним импульсам. Начало выставки в 10:00. Молодежный театр «Колесо» представит форум-спектакль «Всмятку» на сцене концертного зала «Витебск». Форум-спектакль дает зрителю возможность стать актером, режиссером и сценаристом, а также в процессе сотворчества не только прорепетировать, но и осознать ценность личной ответственности как единственный способ стать счастливым. Начало в 19:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Коласа представляет комедию положений «Шукаем тенора» по пьесе Кена Людвига в постановке Михаила Краснобаева. Публику ожидает динамичный спектакль со множеством сюжетных поворотов и забавных недоразумений. Начало спектакля в 19:00. Вось такія мерапрыемствы плануюцца ў нашым горадзе, але, як і абяцалі, сёння наша праграма прысвечана непасрэдна 30-годдзю беларускага тэатра «Лялька». І сёння ў нашай студыі мастацкі кіраўнік, заслужаны дзеяч мастацтваў Віктар Ігнатавіч Клімчук і дырэктар тэатра «Лялька» Аляксандр Грыгор'еў. Добрый вечар. Добрый вечер, добрый вечер. Віктар Ігнатавіч, адразу да вас. Да. 30 год, да, вось такая прыгожая дата. Якія на сённяшні дзень у вас самыя галоўныя і запамінальныя дасягненні за гэтыя гады? Ведаеце, калі успамінаеш гэтыя 30 гадоў, то, конечно, перш-наперш успамінаеш гэта пачатак. Як всё адбылося, як набіралась трупа, менавіта як мы шукалі мастака, як дапамагалі нам это Асецінскі і Мазынскі, дырэктар, галоўны рэжысёр драмы, як прыйшлі да нас акцёры, гэта Алесь Маханькоў, першая прыйшла да нас Вольга Корзун, потым Лунёва, прыйшла Бубляков, Семенченко прыехаў з іншага тэатра, он ужо працаваў у Смаленску, быў такі больш-менш вопытны, Мажэйка, хто там яшчэ. Вот яны прыйшлі, і менавіта вот эта атмасфера, калі нам трэба было нешта сачыніць, як кажуць, сапраўднае. Была вельмі добрая атмасфера, людзі працавалі, мы працавалі вельмі, вельмі много, вельмі аддана. І неяк былі рады кожнай ляльцы, якая появлялась у нас. І раптам прэм'ера. І раптам прэм'ера, і на эту прэм'еру прыходзіць увесь драматычны тэатр. І мастацкая рада, драматычны тэатр, там быў і, ну, все самыя вядомыя артысты. А які быў строгі у вас адбор быў Ой. у трупу? Трупу вельмі строгі. Там же, ведаеце, быў Мазынскі, ён заўсёды, як бы, мы разам хадзілі, шукалі акцёраў, праслухвалі, там яны чыталі там басні, ну, як все, як на экзаменах. Вельмі быў строгі, таму много было жадаючых, ну, быў час такі. І мы выбіралі, выбралі. Крыху пазней Саша прыйшоў, Маханькоў, там крыху ён не ведаў, што адкрываецца тэатр. Потым ён падышоў. Але каб таксама ведаў, ён бы першы прыйшоў. Я думаю, так. Ну, першая была накіравана менавіта з Акадэміі мастацтва Ольга Корзун. Яна была накіраваная, прыехала сюды, і мы чакалі, прыехала Бутафор, яна прыехала з Запорожья. То есть по крупице мы собирали весь гэты вот тэатр, каб стварыць нешта адметнае. І вот прыйшла прэм'ера. І вельмі добра паказаўся тэатр. Все сказали, Вы што гэты гэта дзень увогуле поспех. вось памятаеце яшчэ вось гэтае хваляванне, Да, эмоцыі? конечно, гэта просто било, гэта просто было неверагоднае нешта. Акцёры хвалявались, мы все хвалявались вельмі. Но дзякаваць Богу, все прошло добра, і мастацкая рада, і гэта і Шмаков, і Канапелька, все прымалі гэты спектакль, сказали: «Это дзіўны спектакль». І праз 2 месяцы мы з гэтым спектаклем уже едем у Гародню на фестываль беларускіх тэатраў, і гэты спектакль, дзіцячае журы там было толькі, і оно сказала, Дзіцячае што, журы? Да, толькі дзіцячае. Оно, які спектакль лепшы. Яны сказали: «Віцебская лялька — это лепшы спектакль на фестывале». Ну, нам далі прыз нейкі і адзначылі лепшую ролю Маханькова Сашу. Роль папа, удалая была адразу роля. Ён так здорово яе іграў, адразу атрымалась. А не агаломшым гэты поспех адразу вось праз 2 Я не месяцы веру. існавання адразу не веру. ад дзяцей атрымаць такую вось Я не узнагароду? верю, потому что гэта было, там было і вялікае журы, но яны, дзеці, выбіралі. Просто прыйшоў да мяне журналіст і кажа: «Вы ведаеце, што ваш тэатр атрымаў, значит, нагароды дзіцячага журы?» Я кажу: «Не можа быць». Кажа: «Да, вось так, вот так, вот так». Да, потым пачулі па радыё, што гэта менавіта вось так. Это вот першае было у нас такая, ну, на самой справе, знаете, до слез другі раз. И приезжали до нас министерство, прымалі спектакль, и приезжал былы замміністра культуры Рылатка, таксама глядзеў рэпетыцыі, як гэта все робіцца. Это было на самой справе вельмі адказна, вельмі, ну, так адчувалась груз, что ты несеш, что ты павінен стварыць тут тэатр. Ну вось усе ведаюць ляльку з дзяцінства, так? Так. Але потым же у нейкі час з'явіліся і дарослыя спектаклі. Калі гэта было, як раптам так стварылася, што Ага. Мы играли спачатку, і нет, там была накіраванасць такая. Драматычны тэатр казаў нам, што мы павінны іграць дзіцячыя спектаклі, а яны дарослыя, каб не перакрыжоўвацца. І мы так і рабілі. Яны вельмі выхоўвалі гэтую трупу, была трупа лялечная, трупа драматычная. Вось, і яны хацелі, каб мы дакладна ведалі беларускую мову, каб беларуская мова гучала для дзетак. Але потым, ну, знаете, нам стало неяк разам Тесно. неутульна. Чаму неутульна? Потому что репетиции были в 10 вечера до 3 гадзін ночи. Вот Маханьков вам подтвердит это. И мы, я кажу: «Не, трэба отделяться». И стали отделяться, и отделились. И потым, ну, калі уже стали асобным тэатрам, мы разумелі, что трэба не толькі дзіцячы рэпертуар, а трэба і дарослы. Мы запрасілі рэжысёра из Магілёва, Олег Жужда, і ён паставіў у тэатры «Загубленную душу» альбо «Пакаранне грэшніка» с марионетками. И вот отсюда пошли наши дарослыя спектакли. Потым другі паставіў я, гэта «Ладья роспачы», и далей, далей, далей. Сегодня около 10 спектаклей ідзе для дарослых. Ну а вось гэтая ўзнагарода, я ўжо даведаўся, што гэта зусім свеженькая. Александр, распавядзіце нам, калі ласка. Да, это самое последнее. Это буквально вот месяц назад мы вернулись с фестиваля в городе Тамбове. Очень интересный фестиваль, «Предание старины глубокое» он называется. То есть, и мы возили спектакль «Чароўнае оружие Кензо». Вот, очень хорошо нас приняли, и мы были там уже второй раз, и уже есть приглашение на третий фестиваль, который через 2 года придет. Вот, привезли диплом лауреата и вот такой вот небольшой сувенир. Як вас там сустрэлі? Ой, выдатна, О, выдатна. Прием был очень хороший, потому Ці что гэта ўвогуле такая тэндэнцыя, што вас сустракаюць заўжды вось прыязна? Не, ну разумееце, як вот, і калі взять любы фестываль, напрыклад, то я могу сказать про Сербию, да? Там, напрыклад, бывае от 500 заявок на фестиваль, то есть 500 спектаклей. И, значит, из 500 трэба вот, директору фестиваля выбрать 25. Разумееце, які, калі ты уже трапіў туды, ты уже амаль, ну, як кажуць, нешта ўжо атрымаў. То есть якасць, што ты якасны тэатр. Ты ўжо пераможца. Да. Вот на сённяшні дзень я ведаю, што у іх у Сербіі будзе фестываль у верасні, і он сказал, што ўжо у іх ёсць 200 спектакляў, якія прыслалі на гэты фестываль. То есть да верасня будзе яшчэ, можа, 200. Ну, але вы ўжо Не, мы туды не едзем. не паедзеце. У нас няма грошай. А вось калі вы пачыналі з тэатрам і былі, можа, першыя фестывалі, першыя ўдзелы ў нейкіх конкурсах, нават таксама было столькі заявак, была такая папулярнасць гэтых лялечных тэатраў? Вы ведаеце, мы былі маладыя, мы менш былі асвядомленыя, мы, ну, не так много ведалі, як сёння. Ну, інфармацыі было менш, конечно. Да, сёння ты Было ведаеш- жаданне, жаданне. Жаданне, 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 конечно. И вот калі мы поставили один спектакль, другие, это был «Мяцёлыч Бантик», потым «Черная курица», потым «Айда Мыцык». Мы просто ведалі, что мы нешта каштуем, мы нешта з сябе, ну, уяўляем. І таму кожны, чаму не, чаму мы, вот, і потым запрасілі мастака Сідаравых, выдатныя мастакі ў нас з'явіліся. І мы неяк вот рухаліся наперад, наперад, наперад. І мы думалі, што да, мы можам, мы глядзелі на другіх, і мы нікога не аплёўвалі, мы вучыліся, але ж мы разумелі, што і ў нас многім трэба вучыцца. І вот такія першыя спектаклі з Сідаравым, калі «Хлопчык Зорка», я помню, мы на фестывалі ў Мінску былі, просто падыходзяць да Мартынавай, актрысы нашай, просто казаць: «Покажите нам лялькі, покажите, як гэта рухаецца». Тады было мала марыянетак яшчэ. Это было вельмі цудоўна. Потым наш фестываль «Загубленной душой» у Сербію, дзе мы взяли все шесть узнагарод, якія былі. Карацей, пакінулі астатніх удзельнікаў Толькі акцёрскія. са слязьмі на глазах. Да, гэта было вот, ну, быў час другі, не в сэнсе, што ён быў дабрэйшы. Сёння час іншы. Ты можаш прывесці вельмі добры спектакль, вельмі таленавіты, і нічога не атрымаць, скажуць, не фармат, напрыклад. Вось такой. А вось дазвольце, а лялечны тэатр, ён жа немагчым без лялек, так? Вы памятаеце, якую ляльку першую зрабілі нават у вашым тэатры, ці якая першая з'явілася ў вашым тэатры? Ну, першая з'явіўся дзед з дзеда і быў Жорава. З'явіўся, потым баба з'явілася. Потым баба. Да. Вось давайте зараз крыху перарвемся і паглядзім невялічкі кавалачак са спектакля «Дзед і Жораў». Давайте. Баба, дзе ты? Хадзі сюды хутчэй! Я табе нешта пакажу! Ай, дзед, можа, злодзея злавілі? Хадзі, хадзі! Ой, ну, лячу ўжо. Ну, дзед, ну, дзе ты? Тут А, я. Ну, что ты хотел мне показать? Ой, баба, каб ты ведала, што там было! Что? Гэта ж нейкі Жораў да нас у гароху надзеўся. То молодцуха, Ну, да? не кажы. Ой, а ты что это яго и не злавіў? Ну як гэта я не злавіў? Я яго, баба, за ногі і ап, і злавіў. Ой, ой, злавіў. Злавіў. Ай, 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 злавіў. А гэта ж дзе ён, га? Хе, баба, А. я ж яго пусціў. Каго? Жорава. Навошта? Я же прасіцца пачаў. Хто? Жораў. О, дурны, ну. Слухай, ён мне гаворыць: «Дзед, ну ўсё, ніколі болей у твой гарох прылятаць не буду». Так і гаворыць. Я і пашкадаваў, ну няхай сабе, думаю, ляціць здароў. Так і гаворыць. Жораў злодзей, ты гаворыць. Ай, баба. От ты дурны. Дурань ты, дзед! Сама такая! Жорава злодзея ты пашкадаваў! Пашкадаваў. Трэба было яму шыю скруціць ды ў гаршчок кінуць, Ну-ну-ну. паелі б мы зараз такую Ай-яй-яй. супу, а цяпер яго галоднымі застанемся, і ўсё праз цябе, дзед! Цьфу! Во. А навошта нам гэтая ануча? Фу на цябе! Што ж за баба? Ой, Люци, Ой, ой. ой. Не, ну жораў да размаўляў, прасіцца пачаў. Ой, дурны, ой, Разышлася. Дурны. Да как ты, да дзе ж гэта было, каб жораў да размаўляў? Сцякні, кажу! Вось такі цудоўны спектакль «Дзед і Жораў». Я думаю, прыемна паглядзець было і вам таксама. Але ж вось ёсць у нас на стале некалькі дакументаў. Вось цікавая, вось гэта манаграфія, так, Александр, вы казалі. Распавядзіце, калі ласка, што гэта за такі навуковы, я так разумею, труд? Это очень серьезный труд. Это Татьяна Котович, доктор искусствоведения. Я думаю, в Витебске очень хорошо знают. И она является другом нашего театра. И она издала несколько лет назад такую монографию, где собраны много документов, начиная от самого создания. Там есть интервью с Мазынским, самые первые интервью, фотографии. Вот. Описываются все спектакли на то время существования «Ляльки». Описание, есть интервью с каждым актером, есть, можете показать больше. Вот. И это очень такая, очень достойная книга. Не каждый театр имеет научную монографию своей деятельности. Вот. Хотелось бы выразить еще раз благодарность Татьяне за такую работу, очень серьезно. Ну, я думаю, што у вас зараз самае галоўнае мерапрыемства, якія плануюцца, гэта да 30-годдзя свята лялькі. Распавядзіце, калі ласка, нашым тэлегледачам больш падрабязней, што іх чакае, таму што праграма, я ведаю, у вас вельмі насычаная. Да, уже вот на этой неделе, к концу недели, мы уже 22 числа будет большое торжественное мероприятие, ряд мероприятий. Будет выставка в Краеведческом музее, где будет показана экспозиция театра, костюмы, декорации, Ляльки. Куклы, ляльки, документы исторические. Приглашаю всех к 2 часам 22 апреля в Краеведческий музей на открытие выставки театра. В 16 часов состоится торжественное мероприятие с актерским капустником, с наградами, словами благодарности. С гостями, гости С будут. гостями из Беларуси. Белорусские театры представят своих представителей, художественных руководителей. Приедет и Жуж Олег Олегович, который З поставил віншавальнымі словамі і падарункамі, я думаю, таксама. Да, конечно, да. Будет поздравление из Российской Федерации, из международных центров театров кукол «Унима», от Союза театральных деятелей Беларуси и России. Ну, ожидаем. Сейчас идет самая напряженная работа. Все артисты готовятся, репетируют, монтируют архивные видео, танцуют, заучат, ну, волнуются, скажем так. Это будет 22-го. 23-го в субботу хотелось бы пригласить в 15:00. Приедет, ну, с дружественным концертом наш друг, бывший Света работник, Бень. режиссер-постановщик наших спектаклей некоторых Светлана Бень с концертом «Музыка все». Это детская программа, специально рассчитанная для детей и их родителей. Вот, поэтому приглашаю в субботу продолжить наши праздничные мероприятия. Добра, я думаю, што гэта будзе вельмі цікавае. І лепшыя спектаклі таксама, я думаю, плануюцца, так, паказы на вось гэты час. Не, в этот час не, это на Не. працягу тыдня. На працягу покажем, тыдня да, будзе. на працягу Очень, тыдня мы лепшыя очень спектакли напряженная покажем. Работа по подготовке, поэтому нужно немножко сейчас разгрузить. Акцёры працуюць зараз і зранку да вечара. З 9 до Яны з 9 до амаль 9. не ідуць дамоў, таму што трэба нумары падрыхтаваць, трэба звесці, трэба праграму скласці. Это вельмі складаны труды. Віктар Ігнатавіч, вось мяне цікавіць такое пытанне. Падрастае маладое пакаленне, так, акцёраў, і ваш сын у гэтым годзе паставіў спектакль «Город клоуна Піку». Не ў гэтым годзе, у гэтым тэатральным У гэтым годзе, да, у гэтым тэатральным сезоне. сезоне, да. Так, і з яго пачынаўся сезон, гэта быў прэм'ерны спектакль. Як вы ставіцеся да яго пастаноўкі? Ці спрабавалі вы яму нешта падказаць? Ну, вы ведаеце, нет. Не. Я падтрымліваюсь такой думкі, што в тэарэтычным плане можна нешта падказаць. Ну, калі я кажу, чалавек згаджаецца ці не згаджаецца. А калі ўжо ён выйшаў на сцэну, тут не трэба лезці. Тут або прыймаеш, або не прыймаеш. Я калі паглядзеў першы раз, я сказал, можа быць нешта цікавае. І яны пачалі працаваць. Больш я нічога не сказаў. Вот там мне падалося, што я кажу: «Высветліце все кропкі, акцэнты поставьте, все, і не больш, только агульны такі падказ». Як мастацкі кіраўнік я магу любому рэжысёру падказаць, які працуе у нас ці запрошаны. Но мне здаецца, што і трупа, вот гэтая група акцёраў разам з Мішам выдатна папрацавала, яны па-іншаму працавалі, яны хадзілі на вуліцу, сядзелі, застольныя чыткі былі не ў кабінеце, як у мяне, а менавіта на пеньку, там, во дворе во театра. дворе тэатра, яны нешта там выдумлялі. Дзякаваць Богу, што гэта ёсць, што нешта іншае. Я заўсёды кажу, што не трэба ставіць, як я, трэба нешта іншае. Тады тэатр будзе рухацца. І слава Богу, што все сказалі, што гэта нешта іншае, цікавае, нараджаецца нешта другое. І ў гэтым, я думаю, крок тэатра наперад. Наперад. Да. Таму што і больш была занята, правда, там маладзёжная трупа, ну, як ведаеце, маладыя рэжысёры заўсёды бяруць маладых, таму што са сталымі цяжэй працаваць. Яны много ведаюць, а тут, знаете, такі вот быў у іх такі Ну, калі у нас экспрэсія былі такой. маладыя акцёры, яны казалі наадварот, што вельмі прыемна працаваць ужо з такімі вопытнымі акцёрамі. Да? Да. І наадварот, напрыклад, тая ж Ганна Сцепанец сказала, што ёй вельмі прыемна таксама працаваць з моладзю. Нормально, Вось. это добра. Ну, тэатр рухаецца наперад, але ж такое больш практычнае пытанне, я думаю, да Александра, як да дырэктара. Вось вельмі прыемна было, што квіткі з'явіліся зараз у інтэрнэце, так, і шмат падзяк, што яны ёсць. І калі б глядзець зараз водгукі на сайце на вашым, то, ну, дзесьці 99% гэта станоўчыя водгукі, падзякі, як усё добра, але ж вось гэты адзін адсотачак застаецца на тое, што людзі не могуць набыць квіткі на навагоднія святы і прадстаўленні, што яны вымушаны стаяць па 4-5 гадзін у чэргах. Ці рыхтуе тэатр нейкі такі прыемныя нечаканасці з практычнага боку для гледачоў? Не. Очень приятно, конечно, слушать слова такое, что невозможно достать билеты на Новый год. Но что поделать, зал «Ляльки» не очень большой, а желающих, как всегда, очень много. Остается только надеяться, что в возможном обозримом будущем все-таки, ну, когда-нибудь найдется возможность расширять, то есть, ну, идти дальше, потому что все-таки «Лялька» — это не театр, а это пристроенное здание. То есть нужно что-то думать и городу, и городским, и областным властям. Ну, потым, я думаю, што калі людзі ідуць да нас і менавіта праз касу, і менавіта купляюць білет, значит, у нас нешта ёсць тое, чаго няма Чаго ў няма ў другіх. іншых, так. Ніхто іх не заганяе, ніхто іх не прымушае, ніхто не дае разнарядку. Все роўна яны гэтыя гадзіны стаяць на холадзе і чакаюць. Вот для этого и было сделано продажи и бронирование через интернет, поэтому сейчас можно уже, ну, на Новый год взять проще немножко станет. С каждым годом Ну, гэта, все, гэта, все для зрителя. Гэта прыемна ўсё роўна, я думаю, што Конечно, такія чэргі. конечно. А можна ўвогуле сказаць, што наш тэатр «Лялька» асуджаны на поспех? Асуджаны на поспех. Да. Ну, сам жанр. Разумееце, мне здаецца, асуджаны на поспех — это жанр, потому что я вот лічу, что лялечны тэатр — гэта лепшы тэатр у свеце, не менавіта наш, а як жанр. Яго ніхто не пераможа. Толькі я на першае месца ставлю музыку, балет і потым лялечны тэатр. Чаму? Магчымасці. Велізарныя магчымасці. Вы бачылі нашы спектаклі. Калі можна, напрыклад, ідзе чалавек, раптам ты робіш такую маленькую сцэну, і там лялькі як бы повторяют тую судьбу, что той лёс, что ты накрапаў у чалавечым плане. То есть для мяне няма, ну, абмежаванасці. Гэта можа быць лялька ў 2 метры, в 3 метры, можа быць руки. Я помню, я бачу, у адным спектакле ідзе жывы планам чалавек, і раптам две руки больш, чым рост чалавека, вот закрываюць его, як хватаюць все равно і вядуць. Дзе вы такое можете зрабіць? Толькі ці ў кіно, ці, ну, кіно — гэта ж не жывое, Ну, а так. все живое, все вось тут я есть. І можна і музыку, і балет таксама. Конечно, и можно все. Я правильно кажу, Иван? Правильно кажаце. Я нават злавіў сабе на думцы, што Калі вы казалі пра пашырэнне памяшкання, так, у вас жа ёсць нават спектаклі падчас Славянскага базару. У прошлым годзе вы пачалі, калі вы выходзіце на вуліцы. Я ўжо бачыў праграму гэтага года, і таксама будзе лялечны квартал, вы таксама будзеце выходзіць на вуліцу. А куды ж лялечны квартал без лялькі? Так, і будзе шмат гледачоў, больш, чым у залах. Ці робіце вы якія-небудзь стаўкі вось на гэты год? Вы ведаеце, што я лічу, што прошлый сезон чаму быў удалы для мяне, вельмі был удалы Славянскі базар, таму што былі добрыя выставы ў музеі і таму што быў гэты вот лялечны квартал і «На семи ветрах». І «На семи ветрах». Разумееце, павінен горад святкаваць. Не просто вот люди в зале, а мы нічога не бачым. А калі выходзяць людзі, і людзі бачаць это вось тут, відавочна, яны останавливаются. То есть для мяне, я прыйшоў вечарам, я не хочу идти в зал. Мне утульна. На вольным паветры, разам з усімі, і шмат І я людзей, бачу, ідуць хадулісты, я бачу, ідуць нейкія людзі на роварах с этим. Я бачу, што вот тут раптам вот, а тут уже ідзе нешта такое. Ну, гэта Европа, гэта еўрапейскі маштаб, гэта еўрапейскае мышленне. Яно павінна ў нас спрацоўваць. Я разумею, што тут трэба ўкладваць грошы, таму што яны ж не плацяць білеты. Это вы идете, мы с вами, о, глянь, Ну, так. на ну-ка, я бачыў, калі вот показывали театр за мостом, у нас там вот прямо вот быў тэатр нейкі такі, ну, яны нешта играли, а раптам дождь пошел, все парасоны, это, под парасоны, и он кажа: «Ты павінен пайсці признаться в любові, в каханні гэтай жанчыне». Гэты мужик толстый приходит, на колено становится, целуе ее руку, а дождь пляжет, а яму тэатр трэба, разумееце? Вось гэта вот на самой справе. Гэта цудоўна, я думаю, што будзе мець працяг вось гэты Конечно, вулічны, так? Але ж часу у нас не стае, як заўжды. Мы дзякуем вам за размову. Раім паглядзець разам з намі яшчэ невялічкі архіўныя запісы, як усё пачыналася у вас, а потым мы працягнем размову з вашымі акцёрамі. А зараз рубрыка ностальгіі. Вось так усё адбывалася на пачатку тэатра. А зараз, як мы і абяцалі, працягнем размову ўжо з артыстамі тэатра. Гэта Ларыса Мартынова і любімы акцёр нашага Івана Алесь Маханько. Добрый густ. Да, у Івана, да. Не, сапраўды, я павінен прызнацца, я даведаўся ад сваёй маці, што ў дзяцінстве вы былі сапраўды маім любімым акцёрам, і нават я захапляўся вашай гульнёй, і, як яна кажа, больш за ўсё мне падобалася, калі вы выходзілі ў залу, калі вось была гэта інтэракцыя з гледачом, вось гэта мне падабалася. Я гэтага не памятаю, прабачце, я быў вельмі маленькі, но яна кажа, што ўсё было так сапраўды. Але густ добры. Але густ добры быў. Вось у нас тут шмат фотаздымкаў і, дарэчы, нават афіша, так, афіша ёсць першага спектакля «Дзед і Жораў». І вось Ларыса прынесла цудоўны альбом, у якім ёсць яшчэ першыя, так, першыя лялькі, якія выкарыстоўваліся. Вось за намі ёсць лялькі, гэта тыя, што Тады былі, так, ці гэта ўжо зараз? Не, тады. Вось лялькі, паглядзіце, якія яны былі вялізныя на той момант, які памер іх быў? Вялікія былі, таму што мы ж Вялікія. Працавалі на сцэне драмтэатра, і таму яны павінны былі бачнымі быць. Такія маштабныя, да? Так. Ну, Алесь, я мяркую, што вас можна назваць шчаслівым чалавекам, так? Бо столькі год на адным і тым месцы працы. А гэта шчасце? А што, не? Я вось просто, я думаю, што гэта шчасце, калі чалавек ну, столькі гадоў аддае тэатру, тым больш і вас любяць дзеці, вас любяць дарослыя. Я думаю, што гэта шчасце. Ну, мне здаецца, пытанне складанае. Калісь казалі, што акцёр як бы больш 5 год і не павінен быць на адным месцы. Як бы ён едзе, нейкія новыя пачуцці, у яго знаёмства, ён сабіраецца знутры, працуе. Ну, калі ставіцца так, што на адным месцы, ну, відаць, яшчэ я тут патрэбен. Таму, ну, хай будзе так. Ларыса, я гляжу, у вас вельмі цікавы ёсць статут, які вы нам паказвалі яшчэ перад праграмай тут, у нашых калідорах. Што гэта? Як усё адбывалася у вас, вось вашы ўспаміны? Віктар Гнатавіч нам распавёў, так, як все пачыналася. А вы як акцёры, што, з чаго у вас пачыналася? Вось гэтыя. Если бы этот вопрос, счастливый я человек, что отработала всю жизнь в театре, задали бы мне, я бы, не смущаясь, сказала: «Да, я счастливый человек». І не трэба Не туды и не надо складанае куда-то пытанне. уезжать. Маеш Я рацыю. думаю, мы все такие, потому что действительно труппа вся была молодая, и когда я пришла в театр, мы все были одногодки практически, ну, плюс-минус там 2 года. И были задорные все поздравления с днем рождения, с какие-то даты. Придумывали это, ну, не формально, а с интересом. И когда я пришла, и Аня Степанец, нас решили посвятить в актеры. Сделали такой вечер. И вот подарили в такой статут с печатью, вот он так у меня и сохранился, и там написаны Вы яго памятаеце? Вот на памяць Не, ведаеце? Не? Я на память не ведаю. Які цуд. Ну, коротенько, про что там написано? Там все необходимые, так скажем, заповеди актера. Разумееш, вось актерской першае, работы. Напрыклад, я павінен ці зрабіць нешта вартае, ці пайсці з тэатра. Да. Усё радыкальна. Ни больше, ни меньше. Да. Было очень интересно, и я вот это храню. Театр, люби театр у сабе, а не сабе у театры. Так что тут очень важные такие моменты. Вот потом, конечно, что было очень интересно и памятно, первые спектакли мы много ездили. Мы много ездили, здания у нас не было. Это здание на Пушкина 2, оно еще относилось к горкому партии. И у нас был автобус, и мы в каждый день садились в этот автобус и по районам, по клубам. И таким образом у нас какая-то сложилась, ну, как единая семья. И вот это. А потом уже появилось, конечно, путешествие дальше районов, так скажем, за пределы нашей І краіны, страны. І кантыненты. И все, да, я даже тут принесла немножко вот и буклетов, и газета немецкая первая. Мне здаецца, што гэта такая частка нашага жыцця і нашага тэатра, і тое, за што мы яго любім, это менавіта тое, што мы паглядзелі гэты свет, і ўсё дзякуючы нашаму лялечнаму мастацтву і тэатру. Ну, дзякуй гораду, які даваў выдаткі, бо, ну, мы ж разумеем, што гэта не так танна. Конечно. Гэта першая публікацыя ў нямецкай газеце. Это мы были первые наши ну, выступления, так скажем, Нинбург, в Германии мы были со спектаклем. Кстати, мы играли на немецком языке. Ja, natürlich. Да, Элефантен, А, да, мы а калі учились. хто не ведаў нямецкую мову, то Ну, мы Вучылі Выходзіў як выкладчык. вершыкі. Да, Так, да. у нас былі заняткі мовай. А калі сёння вас папрасіць сыграць, паўтарыць той спектакль на нямецкай мове, колькі слоў будзе Але ж ужо казаў, аўтэнтычна я нямецкай? Я песню помню: «Bist du einsam und weißt du nicht weiter». І французскі памятаю: «Tiens, tiens, très étrange, qu'est-ce que l'heure enseigne». Ну, это уже на подкорке. Просто следующий спектакль — это был «Дед и Жора» на французском языке. Мы возили его во Францию. И поэтому учили на французском языке. І французы напісалі, што выдатная мова з лёгкім беларускім пранонсам. Вось гэта беларускае гэ ўсё-таки ўсё ж адчувалася. Добра. А вось гэта што ў нас? Мы адразу проста пазнаёмім, што з геаграфіі, так, таму што гастрольная геаграфія, дарэчы, вельмі вялікая у вас. І якая краіна і глядач здзівілі больш за ўсіх? Ну, Ларыса. Вот, напрыклад, Александр. Хлопчык зорка. Мяне здзівіў Тэгеран. Там і па сённяшні дзень там два мастацтва ёсць: кіно і тэатр лялек. Ну, гэта звязана з вераспавяданнем, але настолькі ў іх папулярны тэатр лялек, што я проста быў здзіўлены. І там трэба даць музыку, і так і все яны танцуюць, хлопаюць. Гэта ў Іране было, так? Гэта адзін з першых вашых такіх Нет, это уже был выездаў, не? Не першы, але такі далёкі пералёт. Ну, я думаю, все ж таки вернемся мы на пачатак, з чаго ўсё пачыналася, як вы атрымалі будынак забастоўкі. І у нас ёсць таксама з архіваў сюжэт. Давайте зараз яго паглядзім, вот потым вернемся ў студыю. Вось такі ўжо радасныя апошнія былі кадры, так, але пачыналася ўсё не вельмі вясёлкава. І як сталася, што вы маеце зараз будынак, і мы так разумеем, што не ўсё так было проста, калі нават вы выйшлі на плошчу Свабоды, я так разумею, так, вы былі і з транспарантамі. Як так сталася? Якія адчуванні былі? Ну, я не ведаю. Я так думаю, што галоўнае перажыванне і страхі, пэўна, былі ў Віктара Ігнатовича і ў Валеры Яўгенавіча Мазынскага, і ў Клімчука. Бо ну, ім было што страціць у той час. Ну а мы, ну, конечно, мы падтрымалі. Маладыя, гарачыя. Так, і я нават думаю, што мы не разумелі, што мы робім. Вот. Але ну, як бы посыл быў правільны. І ранак нейкі, дождж, мы выйшлі так смело. І трэба сказаць, што нас прынялі, потым выслухалі і ўсё зрабілі правільна. Таму, ну, пэўна, гэта было, мы мелі рацыю. Так і А будынак павінна вы самі абіралі, ну, вось, у якім Ну, вы хочаце ладзіць тэатр? Просто мы сейчас к юбилею отсматриваем архивные видео все, да, и вот я уже отсмотрев, тоже хочу добавить, оказывается, была создана уже, дана смета выделена на то, что это здание будет относиться к театру кукол. Но нам его не отдавали. Действительно. И тогда вот какое было решение? Год уходит, а деньги уходят, значит, нужно что-то предпринимать. И вот было предпринято решение стать на площади с плакатами в те 90-е лихие. Яшчэ, Ларыса, трэба дадаць, што прыходзіць Віктар Ігнацьевіч Клімчук і кажа: «Нам даюць будынак. Кінатэатр «Зеніт». Дзе гэта?» Потым: «Нам даюць будынак Лучоса, кінатэатр «Дружба». Ну, дзе ёсць окраина, вот там нам все давали. А тут вот мы забрали то, Трэба что ж было і там культуру падымаць. Ну, разумееце, вот што мне падабалася, што Віктар Ігнацьевіч, ён правільна мысліў, што гэта павінна быць у цэнтры і свята для дзяцей, ну не для сябе. Дарэчы, мы там на югах жывем, нам гэта можа было Лучоса і лепей бы. А гэта для дзяцей. І так і павінна быць. І гэта вельмі выдатна. И потом, когда здание уже отдали театру, не было ни вахтеров, я помню, я Сашу сменяла на вахте, был выходной день, мы по очереди дежурили, первые вахту принимали. И был момент, когда мы сами все делали своими руками. И я помню, с Ольгой Корзун шлифовальную машину мы где-то нашли и шлифовали эти перила на лестнице, ребята что-то делали. Ну, все, вот дрель. То бок не ніякай будаўнічай брыгады у вас там такой Нет, потом она была, это Потым было, ну, было что-то все, але это было такое свята, такое задавальненне, што гэта тваё. Я памятаю, Віктар Ігнацьевіч казаў: «Будзе наш тэатр, і там вахцёры будуць уставаць не перад Куляшовым, перад табой». Ну, вот такі, ну, гэта слушныя рэчы такія. А чыя была вось такая ідэя, думка непасрэдна гэты будынак? Ну, Тут это уже не до нас. Это уже история не к нам. Не валодаем. Інфармацыі. Ну, калі зайшлі ў гэты будынак, якія першыя адчуванні былі? Былі задаволены тым, што вось яно, вось тое, што нам патрэбна? Ці зараз ужо Я не, нічога нешта не разумеў. малавата? Я ўвогуле не разумеў, а дзе сцэна? Там же у нас сцэна — это быў музей Леніна. Ну, як это можна было сабе ўявіць? Не-не-не. Вот, Там это, вот этот зал, где сейчас у нас сцена и зал, это был у них какая-то библиотека, части, ну, что-то партийные какие-то. Ленина, да. а тут был Ну, калі там Ещё заседаў что-то, да. гаркам, А вот где конечно. у нас гардеробная часть и новогодние сейчас вот утренники проходят, это был зал заседаний. Там стояли стулья, экран был. И вот эти все фойе наши, это были кабинеты, все было перегорожено, кабинеты, дверцы, дверцы. И когда здание нам отдали, то по архивам находили, какое оно было. Это историческое здание, вот эти арки открылись, когда уже сейчас зритель приходит и видит красивые арочные такие строения. То есть вот это все, когда стало открываться, то для нас это. Ну, мы были молодые. Я, кстати, тоже не помню, чтобы я что-то так понимала, что надо революцию создать, надо, пошли. Ну, как-то. А потом уже когда. А вось калі сёння усе засяляюцца ў нейкае новае памяшканне, усе пачынаюць дзеліць гэтае памяшканне. Вось тут будзе моя грымёрка, тут будзе. Вы памятаеце вось гэты працэс, калі вам Забегаешь в выдзелілі кабинет, нават? кидаешь свой пакунак, все, это моя Всё, грымёрка. так, я тут буду. Так Не, ну, як бы там само собой, здаецца, Оно у нас всё. одна мужская, одна женская гримерка. У нас нечего делить. А, всё просто. Ну, там, так, тут жанчыны, тут У нас как-то не было хлопцы. таких. Ну, хлопцам больше пашанцавала, таму што мы сядзім у комнате адпачывальні Образова, вот, и там была сакратарка, там была, вот, так что мы Кое-что як бы так засталося, да? по-честному у нас. Ну, Да. Мы, кстати, недавно нашли в своих подвалах ну, как это называется, да, профиль Якуба Бюст, нет? Колоса. Якуба Колоса. Он, видимо, ну, я не знаю, такой вот портрет. Барельеф такий. Да, барельеф. Мгм. Это еще остался с тех времен. Это вы только зараз знайшлі? Да, мы почему-то как-то у нас много чего, вы же понимаете, что Мгм. Вось, дарэчы, можам паказаць трупа, я так разумею, гэта які год, нам зараз скажа Ларыса, але вось я бачу і Алеся Маханькова, зусім яшчэ такі маладзенькі, і Юрась Адамович, вось Франков Віктор Ігнатович тут ёсць. Золушка, 90. Вось Алесь Маханьков у нас, вось Юрась Франков, вось Віктор Ігнатович. Дарэчы, гэта першы спектакль у новым будынку. Гэта першы спектакль. Вось гэта, Я памятаю. гэта які год, Ларыса? Это 1991 год. А хто вас вучыў працаваць з лялькамі? Заняткі былі так: Віктор Ігнатавіч і Юрась Сяменчанка, паколькі ён быў ужо опытны акцёр, і ў яго была вельмі выдатная школа ярославская, там Зайкін такі, і Вольга Корзун. І мы прыходзілі, зранку былі заняткі лялька, мова і гэтак далей, а пасля обеду у нас была пастаноўка спектакля. Вот так мы працавалі. Ну, это Алесь. А я пришла по-другому. Я пришла, они уже были маститые куклы. Как это? Кукловоды, да? І куклаводкі. Да, а я пришла из института, уже были какие-то первые спектакли, и я мечтала о драматическом театре, и тут я увидела первый спектакль, это «Сказ про Гаврилу из-под Полоцка» на драматической сцене, где были и куклы, и актер живым планом. И вот это меня очень впечатлило. Вот. Ну, а уже училась водить кукол и осваивать это уже у коллег. У Ольги Корзун нам очень много помогала, рассказывала, и Юра Семенченко. Ну, уже Ну, сами. Дапамога была, не было такой: Нет, «Ай, нет, нічога ну, мы не были одной умееш, семьей. ідзі ты ў драматычны». Не-не-не, мы были одной Ой, семьей. Сажук, Мы трэба нагадаць тых людзей, якія прыйшлі першыя і потым так ці інакш яны сышлі, але ведаеце, вот і яны не страцілись па жыцці, хаця яны не тут, не з намі, не сёння, але нехта стаў добрым бухгалтарам, дарэчы, вельмі добрым. Вот Лена Мажэйка там паехала ў Менск і таксама выдатна працуе, і ўсё нармалёва. Это, з такой цеплынёй узгадываеш. І Левенковы, якія прыйшлі, это людзі, якія першыя пашылі нашы касцюмы, зрабілі нам лялек. А потым пашанцавала, што да нас прыйшоў Александр Сергеевич Сидоров. Это ўвогуле такое для тэатра шчасце. Это мастак, так? Мастак наш Сям'я. былы, на жаль, ужо ён на пенсіі. Але разумееце, мастак, які дае табе такую ляльку, якую просто трэба не сапсаваць, гэта шчасце. На самой справе гэта шчасце. І так неяк вот і успаміны пра дзяўчат, хлопцаў, а колькі людзей пайшлі там, Лунёў Ігор, на жаль, пакойны, але ён стаў вельмі выдатным аператарам і працаваў і ў Маскве, і ў Менску, Міша Лашыцкі, і нават ваш гукааператар некалі працаваў. Лёня, Щас, Лёня. щас. Лёня, таксама Давайте у вы нас. пакуль знойдзеце, так, а мы перарвемся на сюжэт, паглядзім кавалачак са спектакля «Загубленая душа» альбо «Пакаранне грэшніка», бо, наколькі мы ведаем, гэта спектакль, у якім першыню вы выкарыстоўвалі лялек марыянетак. Так, «Загубленая душа». Карціна першая. Палац панны Мальвін. Пан Альберт, згараючы ад кахання, прыехаў да Мальвіны, каб прасіць яе рукі і сэрца. Панна Мальвін! Што, пан Альберт? Я давно хочу запытаць у вас, але не, я боюсь. Калі аб тым, ці пайду я за вас замуж, то не трэба. Але чаму, панна Мальвіна? Бо я ўжо адмовіла вам. Ах, панна Мальвіна, я так кахаю вас, так кахаю. Яшчэ ніводны чалавек за той час, што сонца зяе над гэтай зямлёй, не кахаў так, як кахаю вас я. Кожнае імгненне, кожнай часцінкай сваёй душы. Я мару толькі аб адным, панна Мальвіна. Аб вашым каханні. А? Ну, Гэта дарэмна, пан Альберт. У наш прагматычны век зусім недастаткова кахання, каб выходзіць замуж. Няўжо? Няўжо вы маеце на ўвазе грошы? Грошы? Хо, грошы. Ну, хаця б і так. Ну, падумайце. Падумайце, пан Альберт. Ці можам мы аддацца усёй душой агню кахання, калі мне не будзе магчымасці мець модныя сукенкі? І каб абавязкова з Парыжу. Але я не магу жыць без вас, панна Мальвіна! Ах, як бы я вас кахала, пан Альберт, калі б вы мелі магчымасць раз на тыдзень, хаця б раз на месяц, купляць мне новую сукенку. Ах, пан Альберт, ах, пан Альберт, ах, пан Альберт, пан Альберт, пан Альберт. Заўсёды ён так. Чаму ён так не любіць слухаць пра сукенкі? Зоська. Зоська! Зоськай! Апранацца. Ой. Шыкоўны спектакль, я ўжо вось сказаў, што разоў 5 дакладна я яго ўжо бачыў. Алесь, да вас такое пытанне. Як вы можаце характарызаваць віцебскага гледача? У вас жа ёсць ужо з чым параўнаць, да? З кім дакладней, таму што геаграфія зноў такі вялізная, вось віцебскі глядач, які ён? Ну, я вам скажу, што ён непросты. Ён добры, але непросты. І тут я б сказаў, што так мы самі яго як бы фарміруем гэтага нашымі адносінамі, стаўленнямі да працы. І калі мы робім гэта добра, то мы выхоўваем гэтага гледача. Вот. І як бы з аднаго боку трэба зняць капялюш перад ім. У нас аншлагавы тэатр, невялікі залы, і таму мы працуем на поўных залах, а гэта і ёсць наш глядач. З іншага боку, ну, хацелася вот, нешта накшталт нашага густу перадаць яму, каб ён яшчэ паехаўшы ад нас, таксама ўжо разумеў, што такое тэатр лялі. Это добры спектакль, гэта не які жанр. Ці выхоўваць. Так. І мы як бы адно да аднаго вот, і тады з гэтага спалучэння і робіцца, мне здаецца, і тэатр, і наша імя ў горадзе, там, у вобласці. Но я еще хочу вспомнить глядача немецкого первого, да, когда это заканчивался спектакль, и все дети, они свободно смотрели этот спектакль, подходили к нам и обнимали и целовали кукол, и с ними разговаривали. Ну, мы Это было вышэйшую ўзнагароду, Это таму што самое. жывая Размаўлялі лялька. з імі на нямецкам. Мы не все разумелі. Нам было приятно. Ну, сапраўды, просто вот мастак. Мэта дасягнута была. Ну, конечно. Болей нават. Дзеці іншага выхавання, а лялька яна што для віцебскага, што для нямецкага, калі яна, канешне, добра зробленая. І тут вот Сан Сергеевич Сідараў вялікі Гэта зноў такі перавага лялечнага тэатра над драматычным. Ну, гэта арыгінальны жанр. Мы тут нічога не прыдумляем. Тут Виктор Игнатьевич слушна кажа. Разумееце, адчыняецца загубленая душа, заслона, і там стаіць лялька. Ей яшчэ ніхто не працуе, а зала ўжо кажа: «А!», і ўжо нехта пляскае. То што я просто не сапсаваць. Так. Дзякуй, што прыйшлі. На жаль, як заўжды у нас час абмежаваны. Хацелася б яшчэ шмат пра што пагаварыць. Але зычым, як заўжды, вам творчага плёну, поспехаў, гледачоў, новых лялек для нас, каб мы зноў былі ўражаны, да, і сядзелі як дзеці і на дарослых, і на дзіцячых спектаклях. І здароўя, канешне ж, вам, каб граць новыя ролі. Заставайцеся з намі ў студыі. Мы зараз яшчэ паглядзім Александра Карэнмана, а потым напрыканцы для нашых гледачоў яшчэ прыхаваны сюрпрыз ад тэатра «Лялька». Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Всем привет, это рубрика «Попади в телек», и сегодня мы не будем выяснять здесь, кто прав, кто виноват. Мы просто будем выяснять, кто попал в телек, а кто нет. Давайте прямо сейчас этим же и займемся. Меня зовут Саша Каринман, поехали. Вот такой вот студент. Вот такой вот студент у нас, друзья, сегодня в гостях. Как вас зовут? Денис. И первый вопрос тебе как студенту, Денис. Ну что же ты, студент, игрушку новую нашел? Не думал, не гадал? А что? Что? Не знаешь продолжение песни? Нет. Сколько лет? 18. Понятно вам? Все, 18 парню, а он уже не знает творчество группы «Руки вверх». Знаешь такую группу? Знаю. Ну ладно, студент, ты какого университета? Ветеринарная академия. А, то есть ты будешь лечить зверюшек? Да. Какие бывают самые распространенные болезни у зверюшек? Чего нужно опасаться сейчас на улицах? Вот выходишь на улицу, от чего нужно привитым быть? От бешенства. От бешенства, так. Допустим, человек уже заболел. Как определить, что человек заболел бешенством? Ну, сразу поймет, как бы животное. Животное это поймет, а человек? Ну, по животному видно, если укусило. Как бы всегда лучше обратиться, если животное укусило. К вам обращались когда-нибудь бешеные собаки на прием? К вам Нет. приходили? Вы ведете прием? Нет, мы не ведем прием. Не ведете еще, понятно. Чем еще занимаются студенты ветеринарной академии? Встречаются ли они с прекрасными дамами? Да. По вечерам. Встречаются? Как часто? Сколько раз в неделю ты ходишь на свидание? Ну, когда как, не часто. От чего зависит? От високосный ли год или что? От чего? Как получится. Как получится. Всего зависит. Ну, как правило, частенько, да? Ну, бывает. Там 5 раз в неделю точно. Может, меньше. Может, 4,5. Да. У нас есть телек, который в виде ворот, есть телек, который в виде тира, и вот это кольцо. Что выбираешь? Ну, давайте тир. Тир, отлично. Бери лук, держи лук. Хорош, хорош, ты попал в телек, я тебя поздравляю. Хочу передать привет всем, кого знаю. Вот. Удачной сдачи сессии всем студентам летней сессии. Вот. Ну, будьте счастливы. Когда меня ты позовешь, боюсь, тебя я не услышу. Ведь смотришь ты меня по телеку, что стоит в зале у тебя. Друзья, ну у нас сегодня прямо студенческий был состав рубрики «Попади в телек». И вот еще два. Вы студенты, да? Да. Как зовут вас? Даянч. Бегенч. Бегенчи и... Даянчи. Даянчи. А вы откуда, ребят? Из Туркменистана. Скажите, пожалуйста, у вас вот в Туркменистане каждому имени прибавляется чи, вот это вот, или это у вас? Нет. Это у вас так совпало, да? Нет, это обозначает опора семьи. Даянч это опора, Бегенч это радость. А, то есть у вас имена переводятся? Да. А вы знаете, что у нас имена вот никак не переводятся? Вот у меня Саша и все. Вот, все. Александр, это же ничего не означает. Да. Вот глупо, да? Слушайте, но у всех означает что-то хорошее. Вот, допустим, радость, да, как ты сказал? Радость. Как Бегенчи, радость. Это на языке, на вашем, да? Да. И у вас? Даянчи. Даянчи опора. Опора семьи. То есть ты радость, а ты опора. То есть ты уже не опора. Да? То есть ты просто такой радостный человек, такой ха-ха, ха-ха, ну и все, да? А ты опора. То есть тебе будет сложнее жениться, потому что ты как бы порадовался и убежал в кусты, понимаешь, на утро. Все. А ты опора, понимаешь, ты приходишь после того, как приходила радость. Ну вот хорошо, это все вот прекрасно. То есть у вас имена означают что-то хорошее. Давай. Хорош, молодец. И давай теперь ты. Можешь оттуда попробовать. Чуть-чуть ниже надо стрелу. Молодец, почти в яблочко. Слушай, давай опять. Ассаламу алейкум, братаны. Я всем передаю привет и всем желаю всего хорошего. Вот, друзья, вот вы и ответили на вопрос, стоит ли попадать в телек или нет. Конечно, да. Даже если те, кто ответил неправильно, сомневаются до сих пор. Вы перестаньте там, вы хватит сомневаться. Сомнения, они как мышки, они грызут вас, грызут, грызут, грызут. Этих мышей нужно срочно отгадать котами уверенности, которые у нас приходят вместе с попадением в телек. Приходите в торговый центр Марка Сити, мы будем вас ждать. Меня зовут Саша Керенман, на сегодня все, пока. Обувной холдинг Марка представляет «Попади в телек». Мы віншуем беларускі тэатр «Лялька» з 30-годдзем, а нашым тэлегледачам, як заўжды, зычым шчасця, здароўя, кахання. Ну і праз некалькі секунд будзе абяцаны сюрпрыз ад тэатра «Лялька». Так, у нашай студыі ўжо з'явілася ракавая жанчына. Настолькі ракавая, што жонка Сержука будзе раўнаваць, здаецца, мне пасля сённяшняга эфіру. Вось мы развітваемся с вами, желаем несумнага вечара, пакуль. Всяго добрага. Ты глядзіш на мяне, як шаман на огонь, тупаціць пад табой неаб'езджаны конь. Ты глядзіш на мяне, як цыганскі барон, і паглядам вачэй запрашаеш на трон. Толькі ты свой пагляд ад мяне адвядзі, не гляди болей так, не гляди, не гляди. Молодый и не женатый, приведи меня до хаты, и под музыку хмельную я с тобою потанцую. Молодый. Без матулі, без таты, я з табою, мой лагодны, застануся назаўсёды. Ты глядзіш на мяне, як сама.